Мы знайшлі новы сервіс для пошуку імпрэзы ў Менску. Захоўвайце сабе, бо рэліз зусім хутка. Мы натрапілі на інфармацыю пра праект Маймапа і падумалі, што такая ініцыятыва сапраўды цікавая. Мы самі часта сочым за гарадскімі афішамі, шукаем падзеі на розных пляцоўках і нярэдка прапускаем тое, што магло б зацікавіць. І каб разабрацца, як усё працуе, мы звярнуліся да стваральнікаў. Яны расказалі, што Маймапа ствараецца як інструмент, які аб'ядноўвае ўсе імпрэзы горада на адной мапе. Паводле каманды, сістэма будзе прапаноўваць падзеі з улікам цікавостак карыстальніка, яго размяшчэння і часу. Стваральнікі таксама падкрэслілі некалькі асаблівасцяў. Магчымасць бачыць пляны сяброў і планаваць сумесныя выхады. Магчымасць пошука кампаній і планавання вечара з іншымі карыстальнікамі. Беларускамоўны інтэрфейс плануецца, але на дадзеным этапе яшчэ недаступны. Цяпер каманда дапрацоўвае сервіс пасля першай хвалі тэставання, у якой удзельнічалі ля 120 чалавек. Запуск запланаваны на 1 студзеня. А як вы ставіцеся да падобных сервісаў? Ці ведаеце штосьці падобнае? Пішыце ў каментарах.